Кіраўнік Еўрапейскай рады Шарль Мішэль з візітам у Варшаве. Разам з польскім прэм'ерам Матэўшам Маравецкім яны каардынуюць дзеянні, каб супрацьдзеяць надзвычайнай сітуацыі на беларуска-польскай мяжы. Варшава дасылае Менску сігнал. Калі цягам бліжэйшых дзён не адбудзецца дээскалацыя канфлікту, Брусэль застасуе новыя санкцыі, а ўвесь наземны рух з Беларуссю можа быць спынены. Добрый вечер. Гэта студыя Белсат для вас працуе Ігор Кулей. І ў наступную гадзіну, між іншага, вы даведаецеся пра апошнія навіны з мяжы, высокія сустрэчы Святланы Ціханаўскай у Берліне, а таксама пра новае расследаванне байполу. Пачынаем. Нельзя рассматривать миграционный кризис отдельно от того, что происходит в Беларуси. Это последствия того, что случилось в нашей стране. Гэта будуць і захады па абмежаванні палётаў у Беларусь, магчымыя захады супраць Белавіі, будуць таксама санкцыі супраць індывідуальных асобаў, якія маюць дачыненне да гэтага крызісу, будуць і фінансавыя санкцыі. Но он писал, что козлы, уроды, блин, на ментов. Всякие плохие слова. І пачынаем выданне з сітуацыі на беларуска-польскім памежжы. З польскага боку ў вёсцы Шудзялова знаходзіцца мой калега Зміцер Міцкевіч. Зміцер, прывітанне. І перадаю табе голас. Добрый вечер, Игорь. Добрый вечер, поважаныя гледачы. Мы зноў знаходзімся ў Шудзілове, дзе знаходзіцца настала зараз часовы польскі лагер 16-й паморскай механізаванай дывізіі. Гэта тыя людзі, як я ўжо казаў, якія займаюцца будовай вось гэтага самага плота на польска-беларускай мяжы. Яны тут знаходзяцца на ратацыі, то бок вось за маёй спінай вы бачыце гэтыя ваенныя аўтамабілі. Здаецца, вось нават па ўражаннях вайсковай тэхнікі стала больш. Сёння мы на свае вочы нават пабачылі жывы БТР, які вось рухаўся там з польскай мяжы, то бок нават такую тэхніку выкарыстоўваюць, так што зразумела, што намер у палякаў у прынцыпе вельмі сур'ёзны і абаронай мяжы будзе займацца яшчэ больш ваеннаслужбоўцаў. Мы таму што ўжо кажам аб тым, што брыгады тэрытарыяльнай абароны магчыма будуць прыцягваць да гэтага працэсу і яшчэ можа быць сцягнуць даданыя механізаваныя дывізіі, так што здаецца, палякі у прынцыпе рыхтуюцца вельмі добра і вось за іх словамі сапраўды стаяць грунтоўныя дзеянні, што яны сапраўды збіраюцца закрываць. Вось Лукашенка, дарэчы, казаў, памятаеце, от згадваў гэта закрыць мяжу. То бок ён некалькі разоў згадваў, вось выкарыстоўваў гэты выраз, згадваў вось гэтыя рэчы, нібыта закрыць мяжу, сцягваў нейкія войскі, але тут за гэтымі дзеяннямі нічога не было. А тут вось якраз такі мы бачым, што сапраўды збіраюцца ахоўваць мяжу вельмі шчыльна для таго, каб не дапускаць ніякіх пранікненняў праз яе. Дарэчы, вот мы якраз былі сёння недалёка ад вёскі Крынкі, дзе ноччу адбыўся вось такая спроба прарыву гэтай мяжы, часткова паспяховая з боку некалькіх групаў мігрантаў невялікіх. Яны прарваліся, але вось яшчэ в 3-кіламетровай памежнай зоне польскія сілавікі іх затрымалі, так што ўжо бачны, вось, скажем так, наступствы, таму што мы размаўлялі калі з мясцовымі жыхарамі, яны казалі, што раней, в прынцыпе, мігрантаў у гэтых мясцінах можна было сустрэць, яны там даходзілі і вось была бачна іх прысутнасць. Зміцер, распавядзі, калі ласка, таму што ходзяць розная інфармацыя датычна таго, ці працуе пераход у кузніцы, ці цяжкавікі могуць праязджаць, ці аўтобусы рэйсавыя таксама праязджаюць на беларускі бок. Ці вы бачылі гэта ўсё? Ёсць гэты праход, ці фізічна мяжа ў гэтым пункце пропуску зачыненая? В прынцыпе, зараз пад сам гэты пункт пад'ехаць немагчыма, то бок з таго, што мы бачым, з таго, што мы чуем, яна сапраўды зачыненая, то бок нельга туды праехаць. Адпаведна, все дальнабойшчыкі скіраваліся на пункт пропуску в Баброўніках. На дадзены момант, калі мы адкрыем карту, вось проста перанесці тую чаргу, якая знаходзіцца в Баброўніках, яна складае прыблізна 28 кіламетраў. Такога не могуць прыгадаць, вось, я не ведаю, мы пыталіся шмат у каго з дальнабойшчыкаў, яны казалі, што
просто не памятаюць такога. Некаторыя кажуць, ну так, вось мяжа, вось гэта шарга да мяжы в межах там 8 кіламетраў, 10, гэта яшчэ штосьці такое, што сустракалася. Аднак вось тое, што сапраўды вот 28 кіламетраў, тому што ты едзеш, і яна просто не спыняецца. Гэта сапраўды ўражвае. Вось, і мы паразмаўлялі з гэтымі людзьмі, насамрэч настрой у іх вельмі розны. Некаторыя кажуць, ну, в прынцыпе, мы ўжо прывыклі да такой сітуацыі, але з другога боку шмат хто вельмі абураны. Аднак вось гэта абурэнне якраз таки мае сваю дакладную скіраванасць. Яны абураныя менавіта дзеяннямі боку Лукашэнкі. То бок, ну, вось людзі выказвалі нам падтрымку, таксама вот віталі нас, было бачна, што шмат хто глядзіць Белсат, значыць, вось все-таки пазнаюць. Дарэчы, гэта было вельмі прыемна. Ну і людзі насамрэч казалі, што вось гэтая вся сітуацыя мне падабаецца, паколькі нават стоячы недзе в 8, там, в 10 кіламетрах ад мяжы, гэта можа праходзіцца да 3 сотняў. То бок можаце сабе ўявіць, што калі 3 сотняў праходзіцца толькі такая мяжа, што вось гэтыя людзі, якія стаяць на 28 кіламетры гэтай чаргі, могуць зараз адчуваць. Напэўна, не самы весёлы ў іх зараз настрой. Адпаведна, мне здаецца, гэта вось таксама можа мець уплыў на далейшае паводзіны рэжыму Лукашэнкі, паколькі некаторыя людзі наракалі, што так сапраўды сунуцца тэрміны дастаўкі нейкіх грузаў, і гэта не вельмі прыемная рэч. Адпаведна, вось мне здаецца, што в Крамлі таксама могуць пачаць думаць пра то, як гэтую сітуацыю разрульваць, так бы мовіць. Зміцер, дзякуй вялікі. Так, дакладна, яшчэ ёсць інфармацыя пра тое, што мяжу ўвогуле могуць закрыць. Пра гэта сёння казаў прэм'ер-міністр Польшы Матеуш Маравецкі, калі рэжым у Беларусі не пануе гэтую сітуацыю, некалькі бліжэйшых дзён не адбудзецца дээскалацыя. Польша разглядае вось такую магчымасць поўнага спынення руху з Беларусю. Міграцыйны крызіс на памежжы Беларусі і краінаў еўрапейскага звязу працягвае трываць. Ноччу літоўскія памежныя службы не пусцілі на тэрыторыю краіны 281 мігранта. Гэта бадай найбольшая колькасць спробаў ад 4 жніўня, калі ўдалося перадухіліць 321 перасячэнне. На мяжы з Польшай памежнікі перадухілілі сёння 599 спробаў. Аднак некалькім групам мігрантаў усё ж удалося патрапіць на польскі бок. Пра гэта ўзгадваў акурат вось Зміцер. Дзве групы мігрантаў здолелі прарваць плот у ваколіцах Крынак і Белавежы ды трапіць на польскі бок. Памежнікі паведамляюць, што частка людзей самастойна вярнулася ў Беларусь. Астатнія ж былі затрыманыя сіламі вайскоўцаў і вернутыя на тэрыторыю нашай краіны. Спакойна ноччу сітуацыя выглядала ў ваколіцах памежнага пераходу Кузніца. Там, паводле звестак польскіх службаў, цяпер тысячы мігрантаў. Яны застаюцца ў намётавым лагеры. Ноччу Чырвоны крыж прывёз для іх цёплыя рэчы і ежу. У гуманітарную дапамогу з польскага боку беларусы прапускаюць адмаўляюцца. Днём жа некалькі мігрантаў закідалі польскіх памежнікаў галлём. Польскія ўлады чакаюць, што колькасць мігрантаў на памежжы будзе ўзрастаць, а напруга ўзмацняцца. Прэм'ер-міністр Польшы Матеуш Маравецкі не выключае імавернасці закрыцця пераходаў з Беларуссю. Найперш мы думаем пра закрыццё пераходаў з фізічнымі атакамі ў непасрэднай блізкасці, як у Кузніцы Беластоцкай, дзе гэта адбываецца некалькі дзён. Еўрапейскі звяз збіраецца адрэагаваць на падзеі на сваіх усходніх межах санкцыямі. Канкрэтныя захады супраць кіраўніцтва Беларусі міністры замежных справаў Аб'яднанай Еўропы маюць абмеркаваць 15 лістапада. Імаверна, санкцыі ўжо на стале. Мы хочам узгадніць іх з усімі краінамі, каб зрабіць найлепшы выбар, які найбольш эфектыўна паспрыяе спыненню атакаў, скіраваных супраць Польшы і Еўрапейскага звязу. Кіраўнік Міністэрства замежных справаў Беларусі Уладзімір Макей на сустрэчы са сваім расійскім калегам Сергеем Лаўровым заявіў, што ўсе абвінавачанні ў бок Беларусі беспадстаўныя. Абсолютно надуманные, безответственные измышления безответственных политиков. Они только лишь и умеют, что махать привычным топором санкций, потому что для них это легко. Вот он стоит наготове, махнул, а потом будем думать, что делать дальше. Думаю, что с Беларусью это не пройдет, и я знаю, что руководители наших государств обсуждали эти вопросы, и мы найдем адекватный ответ на действительно искусственно создаваемую угрозу со стороны Североатлантического альянса на наших границах. Тым часам суседнія краіны працягваюць рэагаваць на падзеі на заходніх межах Беларусі. Пра ўзмацненне памежнай зоны з нашай краінай сёння заявіла Украіна. Марыля Дакуцька, Белсат. Заванай рэжымам Александра Лукашэнкі плыні мігрантаў абмяркуем разам з аналітыкам аб'яднанай Айсэнс Сержам Харитоновым. Серж, добрый вечер.
в інжэсце. То бок, ну, нам не вырубалі Серж, вось назіраем зараз гэтую сітуацыю з тым, што адбываецца на беларуска-польскай мяжы. У сувязі з гэтым узмацняюцца вось гэтыя чуткі пра тое, што 5-й пакет санкцыяў будзе неўзабаве. Учора Ройтер са спасылкай на сваёй крыніцы нават кажа, што гэта будзе ўжо на наступным тыдні будуць апублікаваныя гэтыя санкцыі, то бок яны будуць абвешчаныя, што даволі неспадзявана з улікам таго, што іх вельмі даўно рыхтавалі, не было раней сігналу, што так хутка яны наступяць. Ці ёсць нейкія твае прагнозы ў сувязі з гэтым, ці сапраўды чакаць іх на наступным тыдні і што можа быць у гэтым пакеце? Насамрэч, некалькі крыніцаў ўжо пісалі аб тым, што гэтыя санкцыі могуць быць прынятыя на наступным тыдні. Таксама мае крыніцы у ЕС таксама кажуць аб гэтым самым. І трэба адзначыць, што хутчэй за ўсё вось гэтая эскалацыя на мяжы, якую мы зараз назіраем, звязаная з неабходнасцю паўплываць не толькі на еўрапейскія, але і на амерыканскія санкцыі, якія ўступяць у сілу ў снежні. Гэта такая спроба ціснуць на еўрапейскі звяз і еўраатлантычных партнёраў для таго, каб пасадзіць іх за стол перамоваў з Лукашэнкам. У гэтую самую тэорыю укладаецца і паведамленне аб тым, што Пуцін у размове з Меркель прапанаваў далей гутарыць з Лукашэнкам і мінскім рэжымам, што датычна гэтага міграцыйнага крызісу. І у гэтым пытанні мы бачым такі струмень вельмі падобны на тое, як Пуцін паводзіць сябе з кіраўніцтвам так званых самаабвешчаных Луганскай і Данецкай народных рэспублікаў. Пуцін і ягонае атачэнне на мінскіх перамовах заўжды казалі аб тым, што Украіна і АБСЕ павінны размаўляць з прадстаўнікамі самаабвешчаных непрызнаных рэспублікаў, і ў гэтым назіраецца спроба легітымізацыі гэтых рэспублікаў. Тое самае Пуцін зараз робіць з Лукашэнкам дзеля таго, каб легітымізаваць Лукашэнку на захадзе ці распачаць нейкія перамовы. Тое самае зараз кажа і Макей аб тым, што нібыта з Беларусю хочуць размаўляць, але для гэтага няма ніякіх асноваў. Я думаю, што Макей, як і вельмі часта да гэтага, кажа пра тое, чаго хацелася бы, але не пра тое, што ёсць на самой справе. Серж, але вось калі казаць пра Беларусь і тое, што Владзімір Пуцін адсылае Меркель, Ангелу Меркель да размоваў з рэжымам Александра Лукашэнкі, ёсць пэўнае несупадзенне тут такіх рэчаў. Мы ведаем, учора, напрыклад, было апублікаванае інтэрв'ю на рэформе з адной з аўстрыйскіх дэпутатак, якая распавяла пра вось гэтую венскую канферэнцыю, якая па ініцыятыве аўстрыйскіх уладаў мае адбыцца ў 20-х чыслах лістапада, то бок вось ужо праз 2 тыдні. І яна казала, што запрашалі туды прадстаўнікоў рэжыму таксама. Прычым перамовы вяліся з Сергеем Лаўровым, гэта міністр замежных справаў Расіі, а таксама яна не назвала з кім канкрэтна ў Беларусі, але з людзьмі рангу міністра і з найбліжэйшымі дарадцамі Александра Лукашэнкі. І на што яна звярнула ўвагу? На то, што Расія адмовілася прыязджаць туды першай, Беларусь маўчала, не адказвала доўгі час. І вось калі ўжо Расія адмовілася, то Беларусь таксама. Што сведчыць, што ўсё ж такі ў Маскве, здаецца, вырашаюць сёння беларускую справу ў першую чаргу, а не ў Менску. Ці прытрымліваешся такой жа думкі? Ну, гэта ніяк не супрацьпастаўляецца таму, што я сказаў. Я згодны з тым, што крызіс гэта спроба далейшага ціску на еўрапейскі звяз, гэта спроба далейшай эскалацыі, якая назіраецца ўжо досыць доўгі час і якая патрэбная як Лукашэнку, гэтак і Пуціну, таму што Лукашэнка з'яўляецца апошнім саюзнікам Владзіміра Пуціна, і пры гэтым Беларусь застаецца важным транзітным пунктам для тавараў і вуглевадародаў з Расіі у еўрапейскі звяз. І менавіта транзітныя патокі – гэта вельмі важная рэч, якую хацелася б захаваць. Без перамоваў з Лукашэнкам, без паляпшэння гэтага палітычнага ўжо рэгіянальнага крызісу, канешне, вырашыць гэтае пытанне немагчыма. Але яшчэ ёсць адна заўважная дэталь. Хацелася б адзначыць, што мігранты знаходзяцца на беларускай тэрыторыі. І перш за ўсё ад таго,
таго што гэтыя мігранты там знаходзяцца, канешне пакутуюць людзі, якія знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, але для самой Беларусі гэта становіцца значным выклікам з-за таго, што калі еўрапейскі звяз не будзе прапускаць гэтых людзей, хутчэй за ўсё прапускаць іх не будуць дзеля таго, каб не даваць намёка іншым мігрантам, якія маглі б скарыстацца гэтым шляхам. Мігранты будуць заставацца на тэрыторыі Беларусі. Ўжо сёння была апублікаваная першае відэа такіх штурханняў на адным з памежных пунктаў, калі мігранты штурхаліся з прадстаўнікамі ці то ўнутраных войскаў, ці то яшчэ нейкай сілавой структуры, па уніформе падобна да ўнутраных войскаў МВД. Трэба адзначыць, што калі гэты міграцыйны крызіс не будзе вырашаны найбліжэйшым часам, то разбірацца з ім прыйдзецца не столькі еўрапейцам, колькі самому Лукашенку і ягонаму атачэнню, таму што мігранты застануцца на Беларусі, яны будуць заставацца без сродкаў да жыцця, без жылля, і ўсё гэта будзе ўплываць на ўнутрыпалітычную сітуацыю ў краіне. Пэўную незадаволенасць беларусаў мы ўжо бачылі, так, хаця б тыя вось званкі ў міліцыю беларускую з просьбамі штосьці зрабіць мігрантамі, якія пачынаюць сяліцца ў беларускіх пад'ездах. І міліцыя на што адказвае: прабачце, але пішыце калектыўныя скаргі, што, канешне, абурае жыхароў нашай сталіцы. Каб закрыць расійскую тэму, хацеў бы яшчэ запытацца. Сёння ў небе Беларусі праляцелі два стратэгічныя расійскія бамбавальнікі Ту-22М3, якія могуць несці нават ядравую зброю. Што гэта было? Што гэта за сігнал? Бо такія рэчы нельга назваць супадзеннем, і яны заўсёды штосьці азначаюць. Канешне, гэта далейшая спроба эскалацыі, гэта спроба запалохвання еўразвязу і партнёраў Польшы і Літвы ў НАТО. Гэта звязана з тым, што НАТО выказваюць падтрымку гэтым краінам. Тым больш, што кіраўнік польскай апазіцыі ўжо выказваў меркаванне, што Польше неабходна выкарыстоўваць артыкул 4 пагаднення НАТО, якое прадугледжвае калектыўныя кансультацыі, дарэчна, калектыўнай абароны. Канешне, да калектыўнай абароны яшчэ не даходзіць, але трэба адзначыць, што ў чэрвені гэтага года на саміце НАТО, які адбыўся з удзелам Джо Байдена за 2 дні да сустрэчы Байдена і Пуціна, у пункце 31 была змененая фармуліроўка у тым, што датычна гібридных пагрозаў і гібридных атакаў. Згодна з гэтым фінальным дакументам саміта НАТО, гібридныя атакі таксама могуць разглядацца як узброеная атака на адну з краіну чальцоў НАТО. Таму, як мне падаецца, гэты сігнал, гэта такая выразная спроба запалохваць надалей НАТО і краіны, якія наўпрост зараз пакутуюць ад гэтай сітуацыі на памежжы з Беларусю. І паколькі ўжо ёсць абавязак ці ёсць такая абвестка аб тым, што гэтыя самалёты будуць і надалей летаць над Беларусю, я думаю, што гэта проста такая спроба псіхалагічнага ціску, якія неаднакратна былі выкарыстаныя і ў іншых месцах. Таму тое, што мы бачым, гэта такая выразная падтрымка як Лукашэнкі, так і такая спроба ціснуць на партнёраў Польшы і Літвы дзеля таго, каб яны распачалі перамовы з Лукашэнкам. У пользу гэтага меркавання таксама я б дадаў, што і аналітыкі, звязаныя з Генштабам Беларусі, і аналітыкі, звязаныя з адміністрацыі Лукашэнкі, апошнім часам пішуць аб тым, што неабходная нейкая эскалацыя дзеля дээскалацыі і гэтак далей. То бок, Еўропу спрабуюць прыціснуць дзеля таго, каб яна пачала размовы з Лукашэнкам, адмовілася ад санкцыяў і вярнулася да такога реал-палітик, які мы назіралі у 2014 і 2020 годзе, калі з Лукашэнкам працягвалі размовы і працягвалі рабіць бізнес. І вось менавіта у гэтую вось старую бізнес-as-usual формулу еўрапейцаў хочуць заціснуць зараз Пуцін разам з Лукашэнкам. Тут абсалютна згодны, таму што таксама бачыў гэтыя ўсе паведамленні, і у тым ліку такія, што Александр Лукашенко можа вырашыць міграцыйны крызіс за 5 хвілінаў, толькі вось сядьце з ім за стол перамоваў, паразмаўляйце з ім, вы адмаўляецеся з ім размаўляць. Але, на твою думку, вось коротка, калі так не, купяцца на гэта еўрапейскія палітыкі ці не?
Я ўпэўнены, што не, таму што на дадзены момант краіны, якія вызнаюць Лукашэнку прэзідэнтам, маюць такі вельмі сціплыя эканамічныя рэзультаты. І, напрыклад, калі казаць там пра галоўных партнёраў Лукашэнкі, праз якіх спрабуюць легітымізаваць самаабвешчанага кіраўніка Менскай хунты, гэта Нікарагуа, гэта краіна, у якую ВВП ў мінулым годзе параўнальныя з тым, што ёсць у Варшаве. 7 разоў менш, чым ВВП варшаўскага рэгіёна. Бюджэт Варшавы, разумею. Апошняе тады пытанне задам, таму што вось з апошніх хвілінаў навіна. Старшыня Еўрапейскай камісіі Урсуля фон дер Ляйен абмяркоўвае сітуацыю на беларуска-польскай мяжы з прэзідэнтам ЗША Джо Байденам. Ці да Злучаных Штатаў, ці гэта азначае, што да Злучаных Штатаў дакацілася вось гэтая рэха падзеяў на беларуска-польскім памежжы, і што можа зрабіць Вашынгтон у гэтай справе? Ці яны могуць сказаць нейкае сваё слова тут? Дзярждэпартамент яшчэ ў першай гадзіны крызісу, мне падаецца, 8 числа ўжо выказаў занепакоенасць. Такая досыць фармальная справа, але пра крызіс ведалі ўжо на самым пачатку, у панядзелак на гэтым тыдні, нагадаю. І я думаю, што галоўнае, што зараз могуць зрабіць Злучаныя Штаты, гэта пашыраць ціск. Яны, прадстаўнікі дзярждэпартаменту, кажуць аб тым, што гэты ціск будзе пашыраны. Я не ведаю, ці можна чакаць нейкія новыя абмежавальныя меры, ці можна чакаць, напрыклад, крокаў ад Злучаных Штатаў у дачыненні да Саудаўскай Аравіі ці Катара, альбо іншых краінаў, якія могуць мець уплыў на Лукашэнку, на ягонае атачэнне, эканамічныя сувязі з гэтымі краінамі. Але і таксама я думаю, што Злучаныя Штаты могуць паўплываць на краіны кшталту Турцыі, на краіны кшталту Сірыі і проста спыніць усе авіярэйсы і ўсё авіязлучэнне з Беларусю. Што датычна, напрыклад, такіх больш жорсткіх і сур'ёзных мераў, мне падаецца, што тыя сігналы, якія падае польскае кіраўніцтва аб перакрыцці мяжы, у тым ліку, магчыма, грузавых перавозак з Беларусі ў Еўразвяз. Я думаю, што гэта можа быць вельмі сур'ёзным крокам, які будзе падтрыманы Злучанымі Штатамі. Дзякуй вялікі. Серж Харитонов, аналітык iSense, быў з намі на сувязі. Добрага вечару. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Мы працягваем, пераносімся ў Берлін. Святлана Ціхановская з працоўным візітам у Нямецчыне. Яна распачала гэты візіт сустрэчы з беларускай дыяспарай ля Брандэрбургскай брамы. Тут калісьці праходзіў мур, які падзяляў Берлін на заходнюю і ўсходнюю часткі, быў адным з самых вядомых сімвалаў халоднай вайны. Сімвалічна, што сустрэча праходзіла ў гадавіну, калі мур, які амаль 30 гадоў падзяляў немцаў, нарэшце быў разбураны. Здравствуйте, мои дорогие, родные белорусы. Я думаю, што яна робіць усё вельмі правільна. У яе вельмі добра здаецца, і мы падтрымліваем яе. Мы беларусы, і сёння мы мусім быць тут з нашымі сцягамі. Гэта наш абавязак, таму што, на жаль, у Беларусі не могуць людзі выйсці са сцягамі, а мы тут можам. Все, што яна робіць, гэта вельмі важна, і ёй патрэбна моц, наша падтрымка, каб працягваць гэта рабіць. Патрэбна падтрымка беларусам, які знаходзяцца ў Беларусі. Я вижу, что какая ситуация сейчас в Минске и вообще в Беларуси, и поэтому я здесь национальным сиаром, сиаром незалежности, а не с закатом над болотом. Вельмі важна сёння паказаць нямецкім палітыкам зараз у працэсе стварэння кааліцыі, як важна падымаць беларускае пытанне. Падзеі за апошні год всіх аб'ядналі. Усе кажуць, што дагэтуль супольнасці тут асабліва не існавала, таму вельмі прыемна бачыць столькі людзей. Падение Берлинской стены также символично и для нас, белорусов.
свободы до горы. Воркутка рухнет, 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 и поховает след старый. А за визитом Святланы Тихановской у столицы Нямецчыны сочыць Сергей Пацасоны. Сергей, добрый вечер, и тебе слово. Вітаю, Ігор, і вітаю гаспадарства з Берліну. А мы сёння знаходзімся на урачыстасці, якая распачнецца крышачку больш як за паўгадзіны. Тут мае у музеі камунікацыяў на чытаннях Гельмута Шміта прамаўляць з лекцыі Святлана Тихановская. 20 хвілін про Беларусь, про беларускія справы, беларускія пытанні і беларускія праблемы. Пасля гэтай лекцыі Святланы Тихановскай на гэтай урачыстасці прагучаць пытанні, прагучыць дыскусія. Дыскусію будзе весці вядомы журналіст выдання «Der Zeit» Матіас Нас. Пасля гэтай урачыстасці, на якую тут можна пабачыць, ужо пачынаюць збірацца першыя госці. Святлана Тихановская накіруецца ў рэдакцыю нямецкага грамадскага тэлебачання, каб размаўляць з журналістамі, каб таксама нямецкія грамадзяне пачулі пра беларускія праблемы. Сёння увесь дзень Святлана Тихановская гаварыла пра гэтыя праблемы ў Бундестагу. Гэта быў дзень працоўных, палітычных, сур'ёзных візітаў і сустрэчаў з вядучымі прадстаўнікамі галоўных палітычных сілаў Нямецчыны. З самай раніцы да вечара Святлана Тихановская правяла ў Бундестагу, і трэба заўважыць, што карціна дня палітычная ў Нямецчыне таксама была ў кантэксце Беларусі, бо з раніцы Хайка Маас, гэта міністр замежных справаў Нямецчыны, заявіў, што трэба пашыраць санкцыі супраць Александра Лукашэнкі і ягонага рэжыму, нельга выкарыстоўваць мігрантаў у гэтай гульні, а еўразвязу нельга паддацца на шантаж афіцыйнага Менску. Таксама ужо пасля таго, як у канцылярыі быў старшыня кабінету Святланы Тихановскай Валер Кавалеўскі, адбыўся з гэтай канцылярыі званок канцлера Нямецчыны, якая яшчэ выконвае гэтыя абавязкі, Ангелы Меркель, да Владзіміра Пуціна. Таксама беларускае пытанне гучыць на вельмі сур'ёзным і высокім узроўні. Усе гэтыя пытанні і беларускія справы, а таксама шляхі выйсця з гэтага крызісу, які стварыў афіцыйны Менск. Паразмаўляем гаспадарства з рэдактаркай аналітычнага выдання «Беларусь Аналайзе», з палітолагам. Спадарыня Вольга Дрындова побач з намі. Вітаю. Добрый вечер. Спадарыня Вольга, значэнне візіту, можа, з гэтага пачнем, і якія вы вынікі ўжо сёння бачыце, бо візіт не першы ў Нямецчыну? Да, действительно не первый. Ну, я бы здесь на двух, наверное, уровнях говорила о значении. Во-первых, это такое репрезентативное значение. То есть, ну, в Германии не то чтобы само собой разумеющееся что-то, что публика, СМИ, политики так часто и так много говорят о Беларуси. То есть это буквально изменилось год назад. Я в Германии около 10 лет живу, такого никогда не было. То есть именно вот эта вот цель поддержания белорусской повестки высоко, это уже само по себе того стоит, да, то, что Светлана сюда приехала. Плюс здесь еще тот аспект, что сейчас происходит процесс формирования нового правительства в Германии, и мы имеем две новые партии, ну, они сами по себе не новые, но две партии, которые войдут в коалицию, которых раньше там не было, это «Зеленые» и «Свободные демократы». То есть снова показать, почему Беларусь важна и кому там особенно нужно помогать во время того, как формируется коалиция, это очень важно. Ну и второй вопрос – это какие-то практические шаги. То есть мы помним, что после ранних визитов была принята так называемая программа поддержки белорусского гражданского общества. О ней даже Меркель говорила. То есть это поддержка НГО, поддержка независимых СМИ, поддержка жертвам репрессий и так далее. Вот эти вот шаги, когда будет приниматься новый бюджет в следующем году, конечно, они тоже будут важны. Уже сейчас нужно об этом сообщать. Безумоўна, гэтыя сустрэчы, якія праводзіць Святлана Тихановская, вельмі важная, бо фактычна яна сустрэлася з галоўнымі прэтэндэнтамі на пасаду канцлера Нямецчыны. Але як гучаць канкрэтныя шляхі развязання ў нямецкай медыапрасторы і на нямецкай палітычнай сцэне гэтага палітычнага крызісу, міграцыйнага крызісу ў Беларусі?
Ну, я думаю, во-первых, эти оба кризиса, они не то чтобы сильно связываются. То есть все-таки кризис миграционный, он касается большей части немецкого общества, потому что это видится как проблема для немецкого общества. А белорусский кризис, скажем так, до истории с Ryanair не воспринимался как что-то угрожающее ЕС или Германии. То есть после Ryanair, после миграционного кризиса на границе с Польшей и другими странами, на это начали смотреть немного по-другому. Возможно, сейчас именно поэтому белорусский вопрос немного более часто встречается в повестке СМИ. По поводу решения кризиса, я не вижу, что кто-то из политиков прямо имеет такое решение. Собственно, и диаспора его не имеет, и НГО этого не имеет решения. Единственное, говорится на данный момент о том, чтобы, во-первых, не поддаваться, вот как вы тоже сказали, на такой шантаж, чтобы, скажем так, расколоть страны ЕС, чтобы ЕС говорил все еще одним и тем же голосом с Лукашенко, чтобы не было такого, что отдельные страны как-то пытаются решить этот кризис. То есть чтобы ЕС оставался сильным игроком у себя же на своей региональной территории. Это очень важно. Это тоже такой тест для Европейского Союза. Ну и мы также слышим об ужесточениях санкций. Мы не знаем, решит ли это белорусский вопрос, белорусский политический кризис, но мы слышим о том, что на данный момент политики не собираются как-то смягчать подход к Лукашенко. Мы чуем рыторыку, што будуць санкцыі, што будзе зацісканне гэтага ланцуга вакол Александра Лукашенко і ягонага рэжыму, але мы не бачым жорсткіх крокаў. У той жа час мы гаворым пра павелічэнне экспарту, напрыклад, тавараў з Беларусі, напрыклад, так, таваразварот павялічваецца, яшчэ штосьці. Александр Лукашенко зарабляе на гэтым усім, і выходзя Владзімир Макей фактычна смяецца сёння, што еўразвяз слабы і павінен з намі садзіцца за стол перамоваў. Ну, насчет стола переговоров я еще сомневаюсь. То есть все-таки, мне кажется, если брать миграционный кризис, это должна речь идти не о нескольких тысячах, а о десятках, сотнях тысяч. То есть когда это Польша сама признает гуманитарной катастрофой, да, или какая-то другая страна. По поводу бизнеса, да, к сожалению, это так. Но мы тоже должны понимать, да, когда мы говорим о том, чего просят или требуют демократические силы в Беларуси, мы понимаем, что у этих демократических сил в центре вселенной, так сказать, Беларусь. Естественно, что у бизнес-сил, у каких-то гражданских сил внутри ЕС, внутри разных стран тоже в центре вселенной свои интересы. То есть это не Беларусь. И я думаю, что помимо вот призыва к чему-то такому, как права человека, демократия, что в принципе официально признается на уровне ЕС, нужно еще думать о том, почему Беларусь важна для ЕС. То есть из каких прагматичных соображений, в том числе, этой стране нужно помогать. Возможно, на такие структуры, как бизнес, такие аргументы будут просто лучше работать. Дзякуй вам за гэтую размову. Палітолог Вольга Дрындова, рэдактарка аналітычнага выдання «Беларусь Аналайзен спадарства» была тут з намі. Мы чакаем на урачыстасць, якая вось-вось распачнецца, і таксама на лекцыю Святланы Ціхановскай тут у музеі камунікацыяў у Берліне. А літаральна перад прыездам сюды Святлану Ціхановскую мы сустрэлі пад Бундестагам. Яна вельмі спяшалася, але ўсё ж такі у нас атрымалася задаць ёй некалькі пытанняў. Перад тым, як вы вернецеся ў студыю, прапаную паслухаць гэтыя адказы Святланы Ціхановскай. Я ж дзякую. Сергей Подсосонный, Белсат, Берлин. Миграционный кризис сейчас звучит громче, чем гуманитарный кризис в Беларуси. И поэтому мне приходится каждый раз возвращать к истокам этого кризиса. Нельзя рассматривать миграционный кризис отдельно от того, что происходит в Беларуси. Это последствия того, что случилось в нашей стране. Поэтому, конечно, этому внимание надо уделять. Конечно, это угроза безопасности, границ и так далее. Но решив миграционный кризис, мы все равно не решим саму проблему. А вот решив саму проблему, мы решим и миграционный кризис тоже. Поэтому не уводите свое внимание от ядра проблемы, да, к последствиям. Но, конечно, и люди требуют внимания. Мигранты, которые сейчас на границе, они такие же заложники этого режима, как и белорусы. Поэтому
по возможности помогать, но не идти на уступки. Потому что, еще раз повторяю, никакие переговоры с нелегитимным режимом невозможны сейчас. Потому что вы не можете... Ваша сила в единстве, ваша сила в четкой позиции, принципиальной позиции. Ваша четкая позиция должна быть в том, что режим не может вас шантажировать. Это неприемлемо. Ці атрымаецца утрымаць гэту цвёрдую адназначную пазіцыю, просяць, каб было спатканне вялікае прадстаўнікоў еўразвязу. Таксама мы маем тое, што мы маем. Якое развязанне гэтай сітуацыі бачаць тут у Берлине? Ситуация на самом деле очень сложная. Здесь понимают, что нельзя идти на переговоры, но как решить этот кризис, пока тоже непонятно. Пока речь идет о помощи мигрантам на границе, о помощи Польше в удержании границы, также работа со странами, с которых прилетают самолеты с мигрантами. То есть вот в этом отношении. Но, конечно, забота о людях здесь в прерогативе. Палітычныя вязні ў Беларусі. Гэтае пытанне, тое, што вы сказалі, не павінна сыходзіць на другі план. І ці ёсць таксама гэтая тэма яе развязання? О политических заключенных в Бундестаге не забывают точно. Здесь очень активно эту тему обсуждают, потому что именно в Бундестаге началась тема с взятием опеки над политзаключенными. И здесь понимают ситуацию, что я все время говорю, политзаключенные – это наша боль. И никакого диалога, никаких переговоров, пока условия, которые выдвинуты белорусским народом, не будут выполнены, никакой связи. А наши условия – это освободить политзаключенных, прекратить репрессии в стране. Сёння ў Бундестагу Святлана Ціхановская сустрэлася з прадстаўнікамі вядучых парламенцкіх партый Нямецчыны. Сустрэлася яна і з віцэ-канцлерам, верагодным будучым федэральным канцлерам Олафам Шольцам. А старшыня ейнага кабінету Валер Кавалеўскі наведаў канцылярыю дзейнага канцлера Ангелы Меркель. Пасля чаго Сергей Пацасоны задаў яму некалькі пытанняў. Программа толькі пачалася. Учора была сустрэча з верагодным будучым канцлерам Германіі Олафам Шольцам. Гэта была не першая сустрэча Святланы Ціхановскай з гэтым чалавекам, з гэтым палітыкам, але яна была больш канструктыўнай, больш прадуктыўна. Абмяркоўваліся будучыя накірункі нямецкай палітыкі што да Беларусі і яе канкрэтныя кампаненты, што тычыцца і палітычнага ўзаемадзеяння, і дапамогі грамадзянскай супольнасці, тое, што можна рабіць на міжнароднай арэне, все тыя фактары, якія дапамогуць у рэшце рэшт прывесці Беларусь да перамен. Гэта ўсё агульная рэч. Канкрэтная рэч гэта міграцыйны крызіс абсалютна, пра які сёння таксама міністр замежных справаў Нямецчыны зрабіў заяву, што будуць радыкальныя крокі. Але якія радыкальныя крокі? У Варшаве гаворка ідзе пра поўнае закрыццё мяжы. Што можа зрабіць Нямецчына? Ці гэтае пытанне таксама гучыць? Безумоўна, гэтае пытанне вельмі турбуе немца. Мы бачым і на тэлебачанні, і на саміх сустрэчах тут, што гэта тэма нумар адзін. З нашага пункту гледжання вельмі важна, каб Еўропа захоўвала адзінства. І каб не адводзіла фокус увагі з таго, хто сапраўды вінаваты ў гэтым крызісе, а гэта Лукашенка, на тыя краіны, якія вымушаныя зараз абараняцца. Лукашенка хоча запужаць, Лукашенка хоча падзяліць, Лукашенка хоча выкарыстаць гэты міграцыйны крызіс і саміх мігрантаў. Разумеем, што яны таксама закладнікі ў гэтай сітуацыі для таго, каб паслабіць ціск на рэжым, для таго, каб пазбавіць рэжым санкцый. Але што гэта можа быць з боку Нямецчыны? Бо гаворка можа быць пра досыць канкрэтныя рэчы, скажем, блакаванне нейкіх рахункаў, альбо спынення супрацы з авіялініямі пэўнымі, якія давозяць гэтых мігрантаў, альбо сур'ёзная размова з Владзімірам Пуціным, бо размова ідзе пра тое, што гэта ён таксама суарганізатар гэтага крызісу. Давайте не будзем зноў уцягваць сюды Расію. На мой погляд, гэта нам не дапамагае, таму што гэта пэўным чынам пераводзіць адказнасць зноў з Лукашэнкі на Пуціна, а зноў жа гэта не дапамагае вырашэнню крызіса. Тое, што мы ведаем, Германія рыхтуе зараз разам з іншымі еўрапейскімі краінамі 5-й пакет санкцый, фокус якога будзе менавіта на міграцыйным крызісе. На тое, што зрабіў Лукашенка на мяжы. Гэта будуць і захады па абмежаванні палётаў у Беларусь, магчымыя захады супраць Белавіі, будуць таксама санкцыі супраць індывідуальных
асобаў, якія маюць дачыненне да гэтага крызісу, будуць і фінансавыя санкцыі. Это тое, што мы чакаем. І маю таксама інфармацыю, што будзе званок паміж Ангелай Меркель і Владимиром Путиным для таго, каб абмеркаваць. Гэта інфармацыя з канцелярыі, я так разумею, з якой вы толькі што выйшлі, так? Адтуль маеце гэтыя дадзеныя? Так, я толькі што праводзіў сустрэчу са знешнепалітычнай службы Ангелы Меркель, якая да гэтага часу застаецца выконваючай абавязкі канцлера Германіі. І так, безумоўна, для іх гэта таксама прыярытэтнае пытанне. Рыхтуецца гэты званок, ён адбудзецца сёння. І я думаю, што бліжэйшым часам мы будзем ведаць, пра што там вялося. Але вельмі важна таксама заўважыць, што заходнія лідары больш не звяртаюцца да Лукашэнкі, да яго рэжыму з прапановамі аб урэгуляванні крызіса. Яны вымушаныя звяртацца да Пуціна. І гэта таксама прыніжальна для дзяржавы, для дзяржаўнага апарату, што фактычна яны па-за справамі, ніхто іх не ўспрымае ўсур'ёз. Прапаганда выкарыстоўвае такую рыторыку, што навошта там, скажем, прэзідэнт Дуда польскі патэлефанаваў Святлане Ціханаўскай, хапіла б пазваніць у Менск Александру Лукашэнку і ўсё вырашыць адной размовай. Александр Лукашенко можа быць рукапаціскальны ці быць чалавекам да размоваў у Еўразвязе? Наўрад ці. І мы бачым, што гэта не... скажу так, зараз гэта ўспрымаецца як спробы шантажу з боку Лукашэнка. Ён сам стварыў крызіс і сам прапануе вырашэнне гэтага крызісу для еўрапейцаў. Гэта тактыка абсолютна недапушчальная. Еўрапейцы гэта бачылі раней у выкананні Лукашэнка, і зараз не хочуць трапляць у ту самую пастку, якую траплялі раней. Таму, калі Лукашэнка і Макей спадзяюцца, што яны будуць паўсюдна пакідаць свае бізнес-картачкі з тэлефонам, каб патэлефануйце, мы вырашым любы крызіс для вас, то гэта абсолютна бессэнсоўная тактыка. Усе разумеюць, што адбываецца і хто тут галоўны адказны, і хто можа вырашыць гэтае пытанне нават без такіх званкоў. А мы меняем тему наших наступных выданняў. Канцлагер па-беларуску Байпол апублікаваў новае расследаванне пра тое, што робіцца ў папраўчых установах адкрытага тыпу на так званых беларускіх хіміях. Са злітых тэлефонных размоваў супрацоўнікаў папраўчых установаў са сваімі начальнікамі з дэпартаменту выканання пакаранняў даведваемся, якім чынам палітычных ставяць на прафілактыку, за што вешаюць жоўтыя біркі і кідаюць у штрафныя ізалятары. Шмат ёсць і пра сутнасць так званага ментоўскага братства. Через жернова химии проходят не только преступники, но и участники акций протеста после захвата власти в августе 2020 года гражданином Лукашенко. В отношении политзаключенных применяются особые методы воздействия. Некоторые из них носят желтые бирки со своими именами и стоят на профилактическом учете, как лица, склонные к экстремизму, либо как лица, склонные к захвату заложников, нападению на администрацию и хулиганским проявлениям. Многие заключенные пытаются узнать у администрации колоний, на каком основании они поставлены на такой антигуманный и преступный профилактический учет. Но в ответ слышат лишь то, что это внутренняя информация для сотрудников Департамента исполнения наказаний. Посмотрите, я не знаю, лицо, которое что там, угрозы писал? Ну, он писал, что козлы, уроды, на ментов. Всякие плохие слова. Но он не писал, допустим, что надо машину сжечь, еще чего-то. Такого не было. Просто оскорблял. Просто напишите, склонен к деструктивной деятельности. Подобная участь постигла и активиста анархистского движения Ивана Красовского, осужденного на 3 года ограничения свободы с направлением в исправительное учреждение открытого типа за участие в перекрытии дорог в ночь с 10 на 11 августа возле торгового центра Рига в Минске. Пашкевич. Валер, как раз это самое, Коноплицкому скажешь, на этого, на малого Красовского, документ, на ШИЗО. Я с Андрейкой порешал ночью. Слово «порешать» в правилах нету, от слова совсем. Но ведь, если в стране иногда не до законов, то вряд ли на химии до правил, верно? Еще один пример неправомерной постановки на профучет заключенного, только что прибывшего в ИОТ-39. Короче, вы же мудрые, правильно? Не всегда. Ну, вообще, у вас же целый отдел. Ну? Одна голова хорошо, а 8 лучше. Пришел чувачок, 328-я. Так. У него 2, 23, 4 неповиновения сотрудникам. Так.
Нам его, блядь, на профучет ставить, как нападенца или нет? Просто 23.4 в протоколе нигде, естественно, не указано. Но я так понимаю, что сейчас они все будут под контролем, кто против сотрудников чего-то когда-то имел. Обязательно его поставить надо. Он думает, что он там ментов где-то бил, правильно? Ну, так я даже и смотрю вот так вот по логике. Надо уже к этому нормально, серьезно всем относиться, да и все. Закрывать глаза? Нет. Ну, отпускать потом на УДО замену? Ну, такое себе, да? Ну. Хай дальше идет, блин, пьет. Конечно, это, ну, как ты в душе потом, ты ж, ну, как в душе себя будешь чувствовать? Хреново, ну, сам понимаю. Ну, какое-то ментовское братство, он должно же когда-то возникнуть. Конечно, конечно. Вот это начинается с малого. Согласен. И я еще этот самый своих, опять же, заряжу, чтобы позвонили туда, дали целесообразность отрицательную. Это, блядь, менты тупорылые, блядь, они еще дают и целесообразность. У студыі з'явіўся Александр Азаров з ініцыятывы «Байпол». Вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Две нагоды з вами сёння паразмаўляць. Першая – это, канешне, ваш вось гэты новы фільм, а другая – гэта крыху пра план перамога таксама пагаворым. Давайте пачнем з гэтага расследавання. Мы чуем, як на хіміі для палітычных ствараюцца нейкія асаблівыя умовы. Гэта ўвогуле законна, тое, што робіцца? Вообще нет, нигде это не прописано в белорусском законодательстве. И эти условия создавались как раз для политзаключенных, можно так сказать, для людей, которые участвовали в протестах, которые незаконно осуждались и направлялись для якобы исправления вот в такие учреждения, про которые мы сейчас говорим, это ИОТ. Хімія. Але для чаго тады гэта робіцца? Ну, калі гэта незаконна, тым больш, навошта яны гэта стасуюць? Ну, закон сейчас в Беларуси не существует. Власть захвачена человеком незаконно, он преступник, все его действия преступны. И, соответственно, те же бывшие силовики, которые оказывают ему содействие, они соучастники его преступной деятельности. Поэтому про закон там вообще уже не говорится. Они делают, что хотят. Видимость закона остается, но они придумывают новые какие-то методы воздействия, новые правила для людей, и их применяют на практике, не обращая внимания ни на что. Але навошта супраць гэтых людзей? Я так разумею, гэта спосаб дадатковага нейкага ціску, так? Каб стварыць такія невыносныя умовы для іх. Конечно, люди, которые участвовали в протестах, они все включены в базу беспорядки, которая создана как раз под это дело. И для них специально создаются условия, невыносимые для жизни. То есть людей вынуждают уезжать из страны, людей запугивают, привлекают незаконно к любой ответственности уголовно-административной. При отбытии наказания также применяется, вот мы показали именно в этих на химии, также созданы условия, чтобы люди прочувствовали то, что они являются какими-то особенными. То есть они раньше, допустим, было такое понятие, как склонный к побегу. Человек записывался как склонный к побегу, и к нему применялись определенные методы воздействия. Теперь вот фактически политзаключенных приравняли к этим лицам, склонных к побегу. Ну, даже еще жестче к ним применяются методы. То есть это все создано для насилия над людьми, для того, чтобы белорусский народ покорился, стал на колени перед Лукашенко. Но такого не будет, это ему не поможет. Вы былі начальнікам аднаго з управленнем, так? Ці аддзела ў Губазіку і займаліся якраз супрадзеннем экстрэмізму. Ці вось гэтых людзей, якіх запісваюць у экстрэмісты, схільнымі да экстрэмізму, яны экстрэмісты вось па вашаму меркаванню спецыяліста, які якраз займаўся экстрэмізмам? Нет, конечно, нет. Люди... Вообще в Беларуси экстремизма не существует. Отдел был создан в 2015 году, и были попытки вот до 2020-го, до выборов, найти каких-то экстремистов, но реально это все высосано из пальца. Нету никаких экстремистов, и уголовных дел экстремистской направленности не было выявлено. Те же фанаты, они не совершали никаких экстремистских действий. Но тот же Губопик, он пытался показать свою работу, фальсифицировал таким образом любых задержанных наркоманов, который там курил траву где-то, писали, что это экстремист, писали в сводке задержан лидер фанатского экстремистского движения, когда он сходил там 2 раза на футбол, и все на этом. То есть преподносилось, что это экстремизм, и все эти люди задержаны за экстремизм. Но это было все выдумано, это была фальсификация. Вот теперь это продолжилось, уже не фанаты, а уже просто граждане, которые участвовали в протестах. Но участие в протестах сейчас привлекает не
тех, кто совершал какие-то действия. Просто человек прошел в колонне, либо подошел к митингу, посмотрел, он уже участник протестов считается, экстремист. То есть это полнейшая ерунда. Ни в одном законодательстве мира нету такого, ну, такого беспредела, как у нас. Вось калі б уявім сабе, наступае новая Беларусь, так, дзе закон зноў вяртаецца і закон становіцца важным і галоўным, ці гэтым людзям, якія вось мы чулі зараз іх перамовы, ім штосьці будзе за вось тое, што яны робяць, за вось гэтае прыдумванне, размеркаванне таго, ну што з гэтым зробім, назовем яго экстрэмістам, прыклеім яму там штосьці, ім штосьці пагражае за гэта? А все эти материалы будут переданы на проверку, на доследственную проверку. И если в их действиях будет установлен состав какого-либо преступления, будет возбуждено уголовное дело, и они все будут подвергнуты суду. А есть такое понятие «усматривается». Вот вы зараз усматриваете там некие такие деяния супрацьпраўныя? Конечно, у них будет не один состав преступления. Добра, тады пакінем гэта. Усіх нашых гледачоў таксама заклікаю паглядзець гэтае расследаванне, таму што яно вельмі цікавае хаця б тым, як у турмах для палітычных ствараюць асаблівыя умовы, наколькі супрацьпраўна дзеюць тыя, хто павінен гэты закон абараняць. Давайце да плану перамога перайдзем. На пачатку гэтага тыдня ўсіх удзельнікаў на плану перамога прыраўнялі так да фармавання, значыцца, экстрэмістка. А сёння следчы камітэт апублікаваў, што ўсе удзельнікі плану перамогу будуць вылічаныя, мы ўсіх знойдзем, таму лепш самі прыйдзіце і здавайцеся. Знойдуць? Конечно же нет. Еще ни одного не поймали и не поймают. У нас план очень анонимный, и ни одного нашего сотрудника вычислить невозможно никакими техническими средствами. Почему так? Потому что мы используем последние новейшие технологии. Все данные хранятся в зашифрованном виде на американских серверах. И даже если будет какой-то доступ к этим данным, то данные зашифрованы, там нету, и их расшифровать невозможно. Мы не спрашиваем никаких данных личных человека. Нету ни фамилии, имя, отчества, ни адреса домашнего, ни номера телефона, ничего там нету. И поэтому даже многие удивляются, когда мы связываемся с человеком, они спрашивают: так посмотрите, что я там написал. Я говорю, как мы можем посмотреть? Мы не можем вас идентифицировать с тем, что вы написали. В том-то как раз и безопасность. Мы не можем сравнить. А куда они тогда смогут сравнить? Поэтому это фейки, информационная война. То, что они выбрасывают, что там якобы кого-то задержали. Але паказальна яны гэта робяць. Яны паказвалі, што затрымлівалі вось удзельнікаў нейкіх якраз планаў, яны прыпісвалі нават некаторым людзям. І самае цікавае, я нават бачыў хіба допісы, што кагосьці падавалі там як удзельніка вось гэтай плану перамога, а чалавек пісаў, ён знаходзіцца за межамі Беларусі, ён пісаў: а я ніколі туды не записываўся, але тым не менш там на тэлебачанні мяне паказалі як удзельніка. Конечно, это показывает, что это фейк. Мы общались с людьми, и каждый задержанный говорит, что его просто заставляют говорить эти слова. Он повторяет для того, чтобы к нему не применялись пытки. То есть тут ничего удивительного нет. Я хочу сказать, что власти Беларуси теперешние нас признали экстремистами. Это знак качества теперь. Мы получили множество, с вами. Да, сотни поздравлений в этот день. Нам все поздравляли. Вот мы гордимся этим. Да. И я хочу сказать, что обратиться к силовикам действующим, кто еще не записался в план, хотя записалось очень много силовиков действующих, они нам пригодятся. Обращаюсь ко всем сотрудникам, тем же ГУБОПИК, записывайтесь в наш план, и это спасет вас в будущем. Это знак качества. Если вы вступили в перемогу, вы, значит, патриот и гражданин своей страны. Вот и в будущем Беларусь будет гордиться вами. Вашими фамилиями назовут улицы и площади, если вы совершите такие действия, которые помогут восстановить законность, правопорядок и демократию в Беларуси. Вы таксама казалі, называлі лічбы раней, недакладныя, што праўда, але называлі лічбы, што ў гэтым плане сотні тысячаў асобаў. Мне здаецца, фізічна нават вельмі цяжка было б такую колькасць людзей затрымаць ці нават правесці нейкія дзеянні з імі.
Конечно, это нереально. Вот, кстати, интересный факт. Мы нашли в нашем плане около 20 тысяч фейковых ботов, которые записались. Мы предполагаем, что это российские боты, потому что Беларусь не может себе позволить закупить ботафирму. Но это незначительный процент, который мы сейчас отсеяли, изолировали, и это нам никак не помешает. И сам факт нахождения вот этих ботов подтверждает, что наш план очень безопасен. Але апошняе пытанне кароткае, калі можна адказ, але могуць жа запісвацца таксама туды і нейкія, не ведаю, супрацоўнікі спецслужбаў, якія спецыяльна хочуць туды патрапіць і штосьці разнюхаць, ну, калі так это... Это плану никак не помешает. Мы не знакомим людей друг с другом, которые записались в план. Мы подбираем людей для спецопераций, только тех, кто друг с другом знаком, кто записался сам. К примеру, мы звоним, человек говорит, что я бывший военный, со мной еще 5 человек в ячейке, и они готовы действовать, как я. Мы все бывшие военные. Вот. Мы к ним больше никого не добавим. Если запишется сотрудник КГБ какой-то, то он будет один, без ячейки, он там будет записан. И если мы с ним свяжемся, мы его проверим, данные. У нас есть доступ ко всем базам данных. Мы проверим, у нас есть люди во всех организациях. Мы его проверим через наши каналы. Мы сами прослужили больше 20 лет и обладаем информацией. Вот. И мы его отсеем. Он будет просто сидеть, ждать запуска плана и ничем не помешает. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Александр Азараў, ініцыятыва «Байпол». Вось, як бачым, «Байпол» сцвярджае, што абсалютна бяспечная ініцыятыва, так што можна записывацца. Ну что ж, мы працягваем. Менскі гарадскі суд асудзіў сёння блогера, палітвязня і актывіста анархісцкага руху Мікалая Дзядка на 5 гадоў калоніі агульнага рэжыму. Вырак агучыла суддзя Анастасія Папко. Палітвязень быў прызнаны вінаватым аж па 3 артыкулах крымінальнага кодексу, але ніпаводным з іх сам Мікола віны не прызнаў. Бацька палітвязня і былы суддзя Александр Дзядок упэўнены, што аб'ектыўных і пэўных доказаў вінаватасці Мікалая не было. Для Николая и для нас этот приговор, безусловно, был ожидаем, потому что, по большому счету, мы понимали, что правосудия в Беларуси как такового нет, и объективного приговора быть, наверное, не может. Ждать каких-то чудес тоже не приходилось. Поэтому, собственно говоря, я могу сказать только одно, что приговор был ожидаем. Но я не исключал, что где-то, может быть, суд чуть-чуть, так сказать, отчепного подвинется на каких-нибудь полгода, но он даже этого не сделал. Это еще раз свидетельствует о полной управляемости, так сказать, суда, представителями власти, скажем так. Глубоко убежден, и в судебном заседании это нашло свое подтверждение, что объективных, достоверных, исчерпывающих доказательств виновности Николая в тех преступлениях, в которых его якобы обвиняли, абсолютно в деле нет. На всех я был в судебных заседаниях. Николай, как всегда, уверен в себе, бодр, улыбчив, держится очень хорошо. Я могу сказать только одно. Он просто уверен в своей правоте, в правоте своих убеждений, о которых он говорил в суде, в открытую говорил о своих убеждениях, взглядах, в том числе общественно-политических взглядах своих, обосновывая эту позицию. Поэтому все это придает ему и придавало, и продолжает придавать ему, как бы сказать, уверенность в своем положении. Владимир Мацкевич, філосаф, метадолог, журналіст, вядучы праграмы «Размова» на Белсаце, быў затрыманы 4 жніўня 2021 году і ўжо больш за 3 месяцы знаходзіцца за кратамі валадаркі. Рэжым выставіў нашаму калегу абвінавачанне ў арганізацыі дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Але мы ведаем, што спадара Владзіміра кінулі за краты за іншадумства, за тое, што ён не маўчаў і адкрыта казаў праўду. Наш наступны ролик рубрыкі «Жыве» прысвечаны яму. Я ж на гэтым з вамі развітваюся, але заклікаю вас не пераключацца, бо роўна праз 3 хвіліны на Белсаце аб'ектыў, дзе калегі працягнуць інфармаваць вас пра галоўныя падзеі дня. Зычу вам добрага вечару і заставайцеся з Белсатам.
Яднайтеся і перастаньце спадзявацца на цуд, на тое, што ўсё адбудзецца само сабою. Беларусь нарошчвае сілы супрацьпаветранай абароны цяпер супольна з Расіяй, ды працягвае сцягваць мігрантаў да заходняй мяжы. Пра гэтую ды іншыя тэмы падрабязней у аб'ектыве. Я Александр Пуціла. Добрый вечар. Эскалацыя на беларуска-польскай мяжы можа прывесці да поўнага перакрыцця ўсіх пагранпераходаў. Ужо каля 15 тысяч жаўнераў абараняюць нашу мяжу. Польскае войска, памежная служба і паліцыя кожнага дня выконваюць тытанічную працу па абароне радзім. Як развязаць міграцыйны крызіс, Святлана Ціхановская абмяркоўвала ў Берліне. Я толькі што праводзіў сустрэчу са знешнепалітычнай службы Ангелы Меркель, якая да гэтага часу застаецца выконваючай абавязкі канцлера Германіі. І так, безумоўна, для іх это таксама прыярытэтнае пытанне. 5 годов зняволення для анархиста Николая Дедка. Исчерпывающих доказательств виновности Николая в тех преступлениях, в которых его якобы обвиняли, абсолютно в деле нет. Это проява дзяржаўнага тэрарызму. Так прэм'ер-міністр Польшчы Матэуш Маравецкі назваў дзеянні афіцыйнага Менску на заходніх межах Беларусі. Па словах кіраўніка ўраду, беларускія ўлады выкарыстоўваюць мігрантаў у якасці жывога шчыту. Што адбываецца сёння на беларуска-польскай мяжы, адслежвалі мае калегі. Лагер не за колючым дротам, а перад ім на апублікаваным Мінабароны Польшчы відэа побач з мігрантамі стаяць беларускія сілавікі. Гэта яшчэ адзін доказ штучнага характару міграцыйнага крызісу. Кажуць, у Польшчы адказнасць за яго яны ўскладаюць на Пуціна і Лукашэнку. Неоімперіальна політика Росії. Неімперіальная палітыка Расіі развіваецца, мы гэта добра бачым. Польскія ўлады заклікаюць грамадзянаў падтрымаць войска і памежнікаў. Напярэдадні Дню незалежнасці апублікавалі заклік ветэранаў варшаўскага паўстання. Ужо каля 15 тысяч жаўнераў абараняюць нашу мяжу. Польскае войска, памежная служба і паліцыя кожнага дня выконваюць тытанічную працу па абароне радзімы ад нападаў рэжыму Лукашэнкі. Яны павінны адчуваць нашу падтрымку і павінны ведаць, што за імі стаіць увесь народ. У Варшаве ў сераду прымалі кіраўніка Еўрапейскай рады Шарля Мішэля, які анансаваў увядзенне новых санкцыяў супраць Менску, магчымае блакаванне авіяпералётаў з краінаў Афрыкі і далёкага ўсходу, а кіраўнік польскага ўраду Матэуш Маравецкі не выключыў поўнага закрыцця польскай мяжы, у тым ліку для транзіту грузаў. Цяпер жа расце чарга на ўезд у Беларусь. Сітуацыю на мяжы абмяркоўвалі праз тэлефон Уладзімір Пуцін і Ангела Меркель, якая пакідае пасаду канцлеркі краіны, якую мігранты часта называюць канчатковаю мэтаю свайго падарожжа. Ангела Меркель у размове з прэзідэнтам Пуцінам падкрэсліла, што выкарыстанне беларускім рэжымам мігрантаў у якасці інструменту бесчалавечнае і непрымальнае і папрасіла прэзідэнта Пуціна паўплываць на тое, што адбываецца. Што такая заўвага ад Пуціна Лукашэнку прагучыць малаімаверна. Кіраўнікі беларускай і расійскай дыпламатыяў сёння заявілі, што крызіс на мяжы справакаваны дзеяннямі заходніх краінаў, якія паводзяць сябе небяспечна. Обвинение в том, что Беларусь якобы организует подобного рода потоки, они абсолютно беспочвенны. Младоевропейцы, так называемые, продолжают тянуть Европу и в рамках Евросоюза, и в рамках НАТО в сторону нагнетания конфронтации и с Белоруссией, и с Российской Федерацией. А вось з вуснаў Александра Лукашэнкі гучаць меней дыпламатычныя выказванні. Здесь всегда, на этом куске земли в центре, все войны разворачивались. Отсюда все начиналось. Вакол памежжа працягваецца супрацьстаянне палітычных сілаў, узмацняецца і гуманітарны крызіс. Паводле інфармацыі польскіх уладаў, на беларускім баку мяжы знаходзіцца ад 2 да 4 тысяч мігрантаў. За падарожжа ў беларускі лес людзі плацяць больш за 10 тысячаў еўра. Зрэшты, некаторым удалося апынуцца на польскай тэрыторыі пасля сапраўдных пакутаў у Беларусі.
Приехали белорусские милиционеры, пришли пограничники, поставили нас на колени, солдат пнул меня ногой в лицо, так, что я потерял сознание примерно на пару минут. Он сломал мне нос, лицевую кость, и мои глаза распухли вот так. Еўрапейская рада разгледзіць магчымасць фінансавання будаўніцтва інфраструктуры для абароны межаў Польшчы. Праз міграцыйны крызіс у Еўропе ўсё часцей гучаць заклікі да хутчэйшага ўвядзення 5-га пакету санкцыяў супраць беларускага рэжыму. Абмежаванні, імаверна, не абмінуць і кампанію «Белавія». Ян Маравіцкі, Юлія Цялькук, Белсат. Неподалеку от польско-белорусской межи находится здымачная группа Белсату. Слово Змітру Міцкевічу. Роўненька за мною пачынаецца тэрыторыя, на якую распаўсюджана надзвычайнае становішча. Уехаць туды могуць альбо мясцовыя жыхары, альбо прадстаўнікі сілавых структур. І вось менавіта ў гэтай мясцовасці, недалёка ад вёскі з цудоўнай для беларускага вуха назвай Крынкі, сёння ўначы у некалькіх групаў мігрантаў атрымалася такі прарвацца на тэрыторыю Польшчы. Аднак у хуткім часе іх затрымалі польскія сілавікі. Прэс-сакратарка падляшскага атраду памежнай аховы Катажына Здановіч пацвердзіла. Ostatniej doby udale mieliśmy 599 prób. На працягу апошніх сотняў было 599 спробаў нелегальнага пераходу мяжы. Усе гэтыя спробы мы прадухілілі. Выдалі 48 пастановаў пакінуць нашу краіну. Затрымана было 9 замежнікаў, 5 з іх жыхары Лівану, 3 Іраку і 1 Сірыі. Яны будуць падаваць дакументы на міжнародную абарону. За дапамогу ў нелегальным мінанні мяжы затрыманыя 3 грамадзянаў Літвы, Расіі і Швецыі. За гэта ім пагражае да 8 гадоў пазбаўлення волі. Аднак галоўны кантрабандыст людзей і віноўнік міграцыйнага крызісу пакуль такога тэрміну не атрымае. Што праўда, ягоныя дзеянні таксама дакладна беспакаранымі не застануцца. Цалкам відавочна, што тое, з чым мы тут сутыкаемся, з'яўляецца дэманстрацыяй дзяржаўнага тэрарызму. Мы павінны імкнуцца да блакавання рэйсаў з краінаў Блізкага ўсходу ў Беларусь, таму што мы ведаем, што гэта ўсяго толькі інструмент палітычнага шантажу. І нам трэба пачаць дыпламатычныя дзеянні ад Еўрапейскага звязу, ад Брусэлю да сталіц краінаў Блізкага ўсходу. Лукашенко разлічваў, што жорсткая пазіцыя Польшчы ў гэтым пытанні будзе сустрэнутая ў штыкі палітыкамі ў Брусэлі. Аднак шклоўскі дыктатар моцна пралічыўся. Варшава мае поўную падтрымку еўразвязу. Мы абмяркоўваем пытанне аб фінансаванні еўразвязам фізічнай інфраструктуры на мяжы і лічым, што неабходна будзе пацвердзіць здольнасць ЕС праяўляць салідарнасць у адносінах да краін, якія знаходзяцца на перадавой, абараняць свае межы, якія таксама з'яўляюцца межамі еўрапейскага звязу. Вот для этого и стоим уже вторые сутки, и завтра еще будем стоять. А по-вашему, как вообще, надолго это все? Это я не знаю. Ва ўсіх бакоў гэтай гісторыі ёсць разуменне таго, хто мусіць несці адказнасць за тое, што адбываецца на беларуска-польскай мяжы. Але пакуль выглядае, што Лукашенко імкнецца да новага вітка эскалацыі. Магчыма, вось такім самым шляхам выбіраліся з лесу мігранты, аб якіх нам распавядалі кіроўцы-дальнабойшчыкі. І вось калі гэтая эскалацыя міграцыйнага крызісу не будзе спыненая, то польскі бок можа разглядаць нават цалкам закрыццё мяжы з Беларуссю. У Киеве под будынкам амбасады Республики Беларусь украинские и белорусские активисты провели акцию «Пикет» супраць дзеянняў беларускіх уладаў у дачыненні мігрантаў і стварэння крызісу на мяжы, ціску на краіну суседзяў. Сёння ж Украіна у знак папярэджання пагрозы нелегальнай міграцыі ўзмацніла ахову сваіх межаў з Беларусю. В соседних странах должны видеть, что белорусы, которые вынуждены были покинуть свою родину, поддерживают, до сих пор пытаются что-то делать. Мы ведаем, колькі каштуе беларуская віза в Анкаре, в Катары, в Ираке, да, где праз консульства выдаются гэтыя візы афіцыйна. Мы ведаем, хто зарабляе з дзяржчыноўнікаў, і фактычна гэта вось хваля мігрантаў, гэта справакаваны крызіс у цэнтры Еўропы з мэтай ціску і Лукашэнкі, і фактычна Расіі, якая падтрымоўвае рэжым Лукашэнкі, ціску на еўразвяз. Святлана Ціхановская ў Берліне. Яна працягвае сустрэчы з прадстаўнікамі кіроўных парламенцкіх партыяў. Кіраўнік кабінету Ціхановскай Валер Кавалеўскі з самай раніцы наведаў канцылярыю Ангелы Меркель. Былая канцлерка Нямецчыны, якая пакуль выконвае абавязкі, мелася патэлефанаваць Уладзіміру Пуціну ў справе міграцыйнага крызісу. І зараз з намі на сувязі наш корэспандэнт Сергей Подсосоны. Добрый вечер.
Вітаю, Олесі, вітаю господарства. Ми зараз знаходимося на урочистості читання Гельмута Шмідта, де літаральна праз некалькі хвілінаў выступіць і Святлана Ціханаўская са сваёй лекцыяй. 20 хвілінаў пра Беларусь і беларусаў. Беларускія справы, беларускія пытанні і беларускія праблемы. Зараз мы бачым, што гучыць урачыстая прамова адкрыцця. Адразу пасля яе Святлана Ціханаўская з лекцыяй. Яе пры уваходзе павіталі вялікімі апладысментамі. Мы чакаем таксама на гэтую лекцыю гаспадарства. Ну а сённяшні дзень быў вельмі насычаны. Ужо уласна учора, калі Святлана Ціханаўская прыбыла ў Берлін, дзе сустрэлася адразу з дыяспарай у дзень падзення берлінскага муру, адразу ж накіравалася пасля гэтага да віцэ-канцлера Нямецчыны. Сёння гэта Бундестаг і сустрэча з асноўнымі лідарамі вядучых палітычных сілаў. А вось Валер Кавалеўскі перад гэтымі сустрэчамі быў у канцылярыі Ангелы Меркель і сапраўды тэлефанаванне адбылося Ангелы Меркель да Владзіміра Пуціна, што, праўда, падрабязнасці ёсць такія, што нібыта Пуцін параіў размаўляць з афіцыйным Менскам, а вось што казаў Валер Кавалеўскі. Давайте паслухаем. Гэтае пытанне вельмі турбуе немца. Мы бачым і на тэлебачанні, і на саміх сустрэчах тут, што гэта тэма нумар адзін. А з нашага пункту гледжання вельмі важна, каб Еўропа захоўвала адзінства і каб не адводзіла фокус увагі з таго, хто сапраўды вінаваты ў гэтым крызісе, а гэта Лукашенка, а на тыя краіны, якія вымушаныя зараз абараняцца. Міграцыйны крызіс – гэта тая тэма, якая абсалютна здамінавала ўсе сустрэчы і спатканні ў Берліне. Ужо сёння таксама з самай раніцы міністр замежных справаў Нямецчыны Хайка Маас выказаўся пра тое, што нельга размаўляць з Александром Лукашэнкам, ён не можа шантажаваць еўрапейскі звяз, трэба пашыраць санкцыі і таксама нельга дазволіць на выкарыстанне мігрантаў міграцыйнага крызісу рэжыму. Таксама Святлана Ціханаўская выйшла пасля сустрэчы з Бундестагу і пагадзілася нам адказаць на некалькі пытанняў. Самае галоўнае, што яна кажа, нельга ва ўсім гэтым міграцыйным крызісе забывацца, з чаго ўсё пачалося і што ёсць яшчэ і беларускія справы. Ситуация на самом деле очень сложная. Здесь понимают, что нельзя идти на переговоры, но как решить этот кризис пока тоже непонятно. Пока речь идет о помощи мигрантам на границе, о помощи Польше в удержании границы, также работа со странами, с которых прилетают самолеты с мигрантами. Гаспадарства, мы ў чаканні лекцыі Святланы Ціханаўскай. Вось-вось з хвіліны на хвіліну тут яна распачнецца. Гэта музей камунікацыяў у Берліне, чытанне Гельмута Шмідта, нямецкага канцлера 1974-82 года, якога не стала ў 2015. І дэмакратыя – гэта прыярытэт, гэта пасыл гэтых чытанняў. Ужо заўтра таксама шэраг сустрэчаў, у тым ліку размовы, развагі пра культуру мае быць на гэтай сустрэчы і нобелеўская лаўрэатка па літаратуры Святлана Алексіевіч. Безумоўна, мы будзем сачыць за тым, што адбываецца ў Берліне. Ну і зараз таксама слухаць лекцыю і абавязкова пра ўсё распавядаць на Белсаце, пісаць у нашым тэлеграм-канале, на старонцы, на Фейсбуку. Будзем сачыць за падрабязнасцямі. Алесь? Дякую, коллега, специальный корреспондент Белсату Сергей Подсасона наўпрост з Берліну. Працягваем Белсат, працягваем аб'ектыў. У Менску сёння агучылі вырак у справе Міколы Дзядка. Журналіста, блогера і актывіста анархісцкага руху прызналі вінаватым адразу па 3 артыкулах і далі 5 гадоў калоніі агульнага рэжыму. Падрабязней Валера Руселік. 5 гадоў калоніі агульнага рэжыму. Вырак для палітзняволенага Міколы Дзядка агучыла сёння суддзя Менскага гарадскога суду Анастасія Папко. Актывіста анархісцкага руху, журналіста і блогера прызналі вінаватым адразу па 3 артыкулах. Маўляў, захоўваў дома бутэлькі з запальнаю сумессю, арганізоўваў масавыя беспарадкі, а таксама заклікаў праз інтэрнэт да дзеянняў шкодных для нацыянальнай бяспекі. И для Николая, и для нас этот приговор, безусловно, был ожидаем, потому что, по большому счету,
мы понимали, что правосудия в Белоруссии как такового нет, и объективного приговора быть, наверное, не может. Ждать каких-то чудес тоже не приходилось. Сваёй вины палітвязень не прызнаў ані па адным з артыкулаў, ды ацаніў суд над ім як пераслед за погляды, перакананні і памкненне гаварыць праўду. Паводле Александра Дзядка, бацькі асуджанага, менавіта ўпэўненасць у тым, што праўда на яго баку і дапамагае трымацца Міколе, незважаючы на катаванні пры і пасля затрымання, а таксама пазнейшы ціск за кратамі і падарванае ў выніку здароўе. Спадар Александр у мінулым і сам суддзя быў на ўсіх паседжаннях судзілішча над ягоным сынам і ў сваёй ацэнцы працэсу катэгарычны. Глубоко убежден, и в судебном заседании это нашло свое подтверждение, что объективных, достоверных, исчерпывающих доказательств виновности Николая в тех преступлениях, в которых его якобы обвиняли, абсолютно в деле нет. За што ж насамрэч пераследавалі ды судзілі Міколу Дзядка, і блізкія і знаёмцы палітвязня ўпэўненыя, гэта помста яму і за ягоную актыўнасць, і за прыналежнасць да анархісцкага руху. Асаблівае стаўленне да іх заўважнае, таму што яны шмат хто актыўна ўдзельнічалі ў ўсіх гэтых падзеях, у людзей з гэтых рухаў часта былі навыкі вельмі важныя на фоновых падзей, там нейкія самаарганізацыі, там рэвалюцыйнае дзеянне распаўсюджвала інфармацыю, як правильно стаіць сцэпках, то штосьці, што людзі сапраўды маглі выкарыстаць ў гэтых умовах. І якраз у распаўсюдзе інфармацыі Мікола Дзядок шчыраваў найбольш. Заснаваўшы ўласны канал на Ютубе, а затым і ў Тэлеграме, ён стаўся першым у Беларусі, бадай самым паспяховым на ўсёй постсавецкай прасторы анархаблогерам. Некоторые до сих пор боятся даже в эмиграции показать людям свое лицо. А Микола показал, что если к людям выходить с открытым лицом, а не просто в маске говорить: «Привет, я такой-то, такой-то, и я анархист, и давайте разговаривать», то люди будут слушать и разговаривать. І яшчэ адзін важны і вельмі паказальны момант. Мікола навучаўся ў Польшы, аднак увесну 2020-го, калі ў Беларусі ўжо ўбіраліся ў сілу народныя хваляванні, кінуў навучанне і вярнуўся на радзіму. Зважаючы на тое, што многія папулярныя блогеры тады ўжо былі кінутыя за краты, а карнікі з Губазіку лічылі Дзядка асабістым ворагам, гэтае рашэнне азначала для яго велізарную рызыку. Мы с ним встречались на свидании после окончания предварительного расследования, следователь предоставил свидание, и он мне тогда сказал на этом свидании, прямо в следственном изоляторе уже находясь, что я абсолютно осознанно действую, я понимаю, что возможны страдания, переживания, невзгоды, трудности, проблемы, но я вынужден это все принять. Таму што калі праўда, то без кампрамісаў. Прынцып, які праз свае блогі і прасоўваў Мікола Дзядок. А праўда, як мы ўсе ведаем, рана ці позна, але абавязкова перамагае. Валер Руселік, Белсат. Абавязак тройчы ў дзень адзначацца ў дзяжурнага афіцэра, забарона выходзіць у краму без канвою, прафілактычная адпраўка ў штрафны ізалятар, адмова ў праве на датэрміновае вызваленне. Так у Беларусі парушаюць правы палітвязняў у папраўчых калоніях, установах адкрытага тыпу. Законных падставаў для гэтых абмежаванняў не існуе. Міліцыянты самі вырашаюць, каго пакараць. Пра гэта ініцыятыва «Байпол» рассказала ў сваім чарговым расследаванні. Они-то думают, что делают это все тайно, что никто не знает, что потом эти заключенные, осужденные выйдут, будут бездоказательно о чем-то говорить, и это опять будет сотрясание воздуха. Но сегодня мы предъявили доказательства того, что и неоднократно предъявляем, что это системные действия, и эти системные действия подпадают под квалификацию особо тяжкого преступления, которое в том числе по нынешнему кодексу, Уголовному кодексу Республики Беларусь, караются смертной казнью, либо пожизненным заключением. Здзекі над зняволенымі гэта злачынствы супраць чалавечнасці, якія не маюць тэрміну даўніны, нагадаў Олег Талерчык. Следчы камітэт Беларусі тым часам завёў супраць «Байпол» справу аб экстрэмізме за стварэнне плана «Перамога». Гэта план схаванай мабілізацыі людзей і рэсурсаў для супраціўлення рэжыму Александра Лукашэнкі. Маючы адбыцца рэферэндум усё бліжэй, але пэўнасці з варыянтамі Канстытуцыі ўсцяж няма. Лукашенко вагаецца на тле мігранцкага крызісу і ўшчыльную заняцца абмеркаваннем новага асноўнага закону пакуль не спяшаецца. Госць праграмы «Размова Цыганкова» сёння аналітык Інстытуту стратэгічных даследаванняў Вадзім Мажэйка. Гэта будзе неўзабаве, а ў мяне на гэты час усё. Да пабачэння.